У мінскім аэрапорце затрымалі расейца, які выкраў сваю дачку і спрабаваў вылеціць з ёй у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Мужчына цяпер пад вартаю, дзяўчынку вярнулі маці. Інцыдэнт здарыўся ў ноч на 22 траўня. Пра гэта паведамляе беларускі памежны камітэт. Мое внимание привлекло поведение ребенка, потому что неважно, в какое время суток вылетают дети с родителями, они всегда эмоциональные, подвижные. А девочка, которая 9 лет стояла без лишних телодвижений, ничего не говоря, на некоторые вопросы, которые я задавала, старался ответить отец. Пры рэгістрацыі на рэйс Менск-Дубай дакументы пасажыра з дачкой выклікалі падазрэнні ў памежнікаў. Пры дадатковых правяраннях выявілася, што дакументы маюць сляды падробкі, а мужчына абвешчаны ў Расіі ў вышук за забойства. Акрамя таго, ён быў пазбаўлены бацькоўскіх правоў, пасля чаго выкраў дзяўчынку і 5 гадоў хаваўся з ёю. Цяпер жа пастанавіў праз нашу краіну перамясціцца ў АЭЭ, падчас чаго быў затрыманы.